Якія падарункі раздае сын Лукашэнкі, за што судзяць зорку папулярнага тэлешоу, а таксама што вядома пра смерць адыёзнага міліцэйскага начальніка. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Пайшоў з жыцця яшчэ адзін малады міліцэйскі начальнік. Стала вядома, што памёр палкоўнік Дмітрый Каравякоўскі, адыёзны кіраўнік пінскай міліцыі. З сілавымі структурамі звязаная ўся яго сям'я. Бацька быў адным з кіраўнікоў брэсцкай міліцыі. Брат шмат гадоў аддаў службе ў ДАІ, а яго жонка, цяпер ужо ўдава, таксама служыць у міліцыі. Каравякоўскі родам з пінскай службай менавіта ў гэтым горадзе ён увайшоў у гісторыю Беларусі. Дзе нарадзіўся, там і згадзіўся, радаваўся ён перад сваім прызначэннем у Пінску 19 годзе, але ўжо праз год палкоўнік праславіўся пасля жорсткіх разгонаў пратэстоўцаў у сваім жа родным горадзе. У 2020 годзе Пінск масава галасаваў супраць Лукашэнкі і за Святлану Ціхановскую, але як і ўсюды людзей заганялі на датэрміновае галасаванне, а міліцыя разам з супрацоўнікамі КДБ перашкаджала незалежнаму назіранню за выбарамі. Увечары 9 жніўня выбарцы выйшлі на вуліцу і скіраваліся да будынка райвыканкама. Пратэст скончыўся сілавым разгонам, а пасля найменш 27 чалавек атрымалі за гэта шматгадовыя турэмныя тэрміны. Сярод іх рабочыя, кіроўцы і санітарка бальніцы. Шматлікія пінчукі былі адпраўленыя ў калоніі за распаўсюд заклікаў ці каментары ў сацыяльных сетках. Акрамя таго, Каравякоўскі запоўніўся некалькімі узорнымі заявамі. Так, у апраўданне міліцэйскіх пагромаў ён называў міліцэйскі дручок гуманным сродкам уздзеяння, а самі падзеі 20-га тлумачыў тым, што Лукашенка змагаўся з пандэміяй у шкоду сваёй перадвыбарчай кампаніі, у выніку чаго, цытата, інфармацыйнае поле выпусцілася з рук. За ўсё гэта Каравякоўскі быў прызнаны ўладамі чалавекам года піншчыны ў галіне аховы законнасці, а ў 21-м палкоўнік нават атрымаў павышэнне і яго перавялі ў Брэст. Там жа у Брэсце Каравякоўскага і пахавалі. Да свайго 48-га дня народзінаў ён не дажыў 2,5 месяцы. Прычыны смерці міліцыянта пакуль невядомыя, але адзначым таксама, што гэта ўжо як мінімум 6-я смерць сілавіка за апошнія 3 месяцы. Прычым ёсць адзін паказальны момант. У соцсетках некаторыя людзі ўжо адрэагавалі на смерць палкоўніка, скажам так, не вельмі спачувальнымі допісамі. Таму цяпер сілавікі пагражаюць аўтарам тых допісаў жорсткімі затрыманнямі. Так што на ўсякі выпадак яшчэ раз нагадаем, калі ласка, будьце асцярожнымі ў каментарах і беражыце сябе. На гэтых выходных хакейная каманда Лукашэнкі ў 15-й раз выйграла аматарскую хакейную лігу, а найлепшым гульцам турніру уручылі швейцарскія гадзіннікі Хамілтон, якія на сайце вытворцы прадаюцца за 1065 еўра. Прычым раздаваў падарункі старшыня прэзідэнцкага спартыўнага клуба Дмітрый Лукашенка, сярэдні сын самі ведаеце каго. Прапагандыст Ігар Тур апублікаваў фота гадзіннікаў у сваім тэлеграм-канале і напісаў, што у тых, хто выбіраў падарункі, добры густ. І можа быць гэта так, але у лукашэнкаўцаў зноў словы разышліся са справамі. І колькі б не казалі пра кепскі захад, імпартазамяшчэнне і год якасці, усё роўна набліжаным хакеістам падарылі не гадзіннікі луч ці, напрыклад, ровар-бусел, а дарагі швейцарскі аксесуар. Уплывовага бізнесмена, які пісаў пакаянныя лісты Наталлі Качанавай і зневажаў апазіцыю, чакае завочны суд. Следчы камітэт завёў завочную крымінальную вытворчасць супраць Уладзіміра Захарова. Ён вядомы ўладальнік дзясяткаў гандлёвых цэнтраў і іншых аб'ектаў нерухомасці пераважна ў Полацку і Наваполацку. Пераслед Захарова цягнецца ўжо не першы год. Раней на яго завялі 3 крымінальныя справы, а на маёмасць коштам у дзесяткі мільёнаў даляраў наклалі арышт. Бізнесмена вінавацяць у драбленні бізнесу, ухіленні ад сплаты падаткаў ды страхавых унёскаў, а таксама ў дыскрэдытацыі Рэспублікі Беларусь. Сам жа Захараў, не чакаючы арышту, з'ехаў за мяжу. Самае адметнае, што ён не змірыўся са стратай актываў і кулуарна разгарнуў вялікую вайну за іх. Ён пісаў лісты прэм'еру Галоўчынку, кіраўніку КДБ Церцелю і старшыні Савета Рэспублікі Наталлі Качанавай, з якой знаёмы па часах яе кіравання ў Наваполацку. У перапісцы Захараў адзначаў, што яго супрацоўнікі не ўдзельнічалі ў пратэстах, і на ягоных аб'ектах на святы заўсёды вывешваліся дзяржаўныя сцягі. Сам ён прызнаваўся, што усяляк падтрымлівае дзейную ўладу, лічыць Бабарыку, Латушку і Ціханаўскага злом, а таксама называе апазіцыю не інакш як, прабачце, але гэта цытата, жопазіцыя.
Таксама з ліставання бізнесмена вынікае, што ён даносіў на прадпрымальніцкіх актывістаў і прапаноўваў фінансаваць нацыянальны алімпійскі камітэт ці любыя іншыя спартыўныя мерапрыемствы пад эгідай Лукашэнкі. Праўда, з чыноўнікамі больш дробнага калібру Захараў паводзіў сябе куды больш дзёрзка. Падчас пандэміі каранавіруса полацкія ўлады прасілі яго знізіць арэндную плату. Тады бізнесовец адказаў смела і даволі рэзка. Маўляў, калі ўлада нічога не робіць, то чаму павінны нешта рабіць я? Як бачна, опусы Захарова ні да чаго не прывялі, і цяпер яго чакае завочны суд. Страшная трагедыя адбылася на Берасцейшчыне. У вёсцы Ястрабель Бярозаўскага раёна 14 красавіка згарэў дом шматдзетнай сям'і. У агні загінулі 4 дзяцей, малодшаму з якіх было толькі 2 месяцы, а старэйшаму 6 гадоў. Усяго у сям'і, якую характарызуюць станоўча, было 5 малых. З агню удалося выратавацца 37гадовай маці і 4гадовай дачцэ. Іх шпіталізавалі. Па факце пажару следчыя завялі крымінальную справу. Прычыны трагедыі цяпер высвятляюцца. Стала вядома, за што судзяць зорку беларускага тэлешоу. Сёння ў Гродні пачаўся разгляд справы Фёдора Шведова, капітана адной з каманд айчыннай тэлеверсіі «Што, дзе, калі». Мужчыну вінавацяць у фінансаванні экстрэмісцкай дзейнасці. З матэрыялаў прапаганды вынікае, што 48гадовага Шведова судзяць за банкаўскія пераводы ініцыятывам «Сумленныя людзі», Беларуская рада культуры і «Байхелп». Мужчына перавёў сумарна $40 яшчэ да таго, як гэтыя арганізацыі былі прызнаныя экстрэмісцкімі. Але у студзені гэтага года Шведова затрымалі, і цяпер яму пагражае да 8 гадоў зняволення. Сталі вядомыя імёны асуджаных, праз якіх ціснуць на палітзняволеных у гомельскай жаночай калоніі. Наша Ніва атрымала інфармацыю пра 2 жанчын, якія актыўна супрацоўнічаюць з адміністрацыяй і беспакарна ладзяць правакацыі ў адносінах да суседак. Адной з ахвяр стала Марыя Калеснікава. Першая гэта Раміна Пятравічус. Дзяўчыне каля 25 гадоў, у яе ёсць малое дзіця, а свой тэрмін яна атрымала па наркатычным артыкуле. Былыя палітзняволеныя расказалі, што яна даносіла адміністрацыі на палітычных, налівала ваду ў іх абутак і ложак. Ад дзеянняў Пятравічус пацярпелі Марыя Калеснікава, Антаніна Канавалава і Сафія Сапега. Яшчэ адна маладая дзяўчына, якая супрацоўнічае з аператыўнікамі, гэта Стэла Мамулян. Былыя зняволеныя расказваюць, што яе перамяшчалі з атрада ў атрад, каб яна распрацоўвала патрэбных палітвязняў. Мамулян ладзіла супраць іх правакацыі. Яна магла напасці фізічна ці падкінуць у ложак выкарыстаныя пракладкі. За гэта дзяўчыну ніхто не караў. Стэла Мамулян таксама падстаўляла Марыю Калеснікаву, з якой апынулася ў адным атрадзе і да якой спрабавала ўцерціся ў давер. Дзяўчына ўзяла ў палітзняволены гадзіннік і расказала пра гэта супрацоўнікам калоніі, таму што чымсьці дзяліцца гэта парушэнне ўнутраных правілаў. Таксама былыя вязні расказваюць, што Мамулян адказная за большасць пакаранняў, панесеных Марыяй Калеснікавай. Улады вызначыліся з датай штогадовага рэспубліканскага суботніка. Сёлета ён пройдзе ўжо ў гэтую суботу 20 красавіка. Як і ў папярэднія гады, грошы, заробленыя і пералічаныя бюджэтнікамі, пойдуць на патрыятычныя патрэбы. 35% сродкаў пойдуць на рэканструкцыю мемарыяльнага комплекса ў Красным берагу на Гомельшчыне. Столькі ж адправяць на стварэнне ў брэсцкай крэпасці цэнтра патрыятычнага выхавання моладзі, а астатнія 30% перададуць на рэканструкцыю і аднаўленне месцаў баявой славы і мемарыялаў па ўсёй краіне. Суботнікі – гэта практыка бясплатнай працы ў непрацоўны час, якая засталася ў Беларусі з савецкіх часоў, дзякуючы якой дзяржава зарабляе вялікія грошы. Акрамя прыборкі тэрыторыі, высадкі раслінаў і іншага, беларусаў прымушаюць і пераводзяць грошы наўпрост. Так, летась, дзякуючы суботніку, удалося сабраць больш за 12 мільёнаў рублёў. Прычым на стварэнне цэнтра БРСМ у брэсцкай крэпасці грошы будуць збіраць другі год запар. У Гомелі будуць судзіць расіяніна, які ваяваў ва ўкраіне, але зусім не за гэта. Выданне «Флагшток» заўважыла, што 17 красавіка пачнецца суд над Анатоліем Ціханавым. Мужчына жыў і працаваў у беларускім абласным цэнтры, хаця меў грамадзянства Расіі. У 18 годзе Ціханава асудзілі за продаж псіхатропаў на 15,5 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму, але летась расіянін раптам апынуўся на вайне ва ўкраіне. І падобна, што мужчыну, як грамадзяніна Расіі, перадалі на радзіму для адбывання
пакарання, дзе яго завербавалі ў вайсковую брыгаду. Ціханаў выкладаў у соцсетках фота са шпіталя, а пасля ранення вырашыў вярнуцца ў Гомель, дзе і быў затрыманы, але не за найміцтва, а за парушэнне тэрмінаў забароны ўезду ў Беларусь. Падобна, што з пераводам з беларускай калоніі ў расійскую мужчына атрымаў і бан на вяртанне, але санкцыі міграцыйнага артыкула куды мягчэйшыя за тыя, па якіх простых беларусаў судзяць за данаты ці каментары. Анатолію Ціханаву пагражае штраф альбо арышт на 1 год. У Беларусі забаранілі дзіцячую вопратку папулярнага турэцкага брэнда. Дзяржстандарт знайшоў мноства парушэнняў у вырабах турэцкага вытворцы LC Waikiki. Пад забарону трапілі бодзі, камбінезоны для нованароджаных, кашулі, штаны, заплечнікі і іншыя тавары. Прэтэнзіі зводзяцца да якасці выканання адзення, паказнікаў па убіранні вільгеці і паветрапранікальнасці, а таксама да адсутнасці флікераў на заплечніках. У Беларусі працуюць каля 2 дзесяткаў крам турэцкага брэнда. Да выпраўлення недахопаў ім давядзецца прадаваць толькі адзенне для дарослых. За хабар затрымалі яшчэ 2 чыноўнікаў. У Стаўбцоўскім раёне на гарачым злавілі дырэктара сельскагаспадарчага прадпрыемства. Сцвярджаецца, што сёлета ён атрымаў 1200 еўра за спрыяльныя рашэнні па закупках і своечасовай аплаце паставак. Праз некаторы час сілавікі ў момант атрымання хабару затрымалі на працоўным месцы кіраўніка гаспадаркі ў Нясвіжскім раёне. Мужчына браў грошы за своечасовую аплату, а таксама закупку угнаенняў і кармавых дражэй у пэўнага пастаўшчыка. Таму пракуратура завяла крымінальныя справы за хабарніцтва. Наведвальніца сталічнага рэстарана згубіла дарагі пярсцёнак, і ўсё скончылася крыміналкай. Жыхарка Мінскай вобласці адпачывала ў рэстаране, у прыбіральні якога зняла пярсцёнак Cartier коштам каля 10 000 рублёў і забылася пра яго. Праз некаторы час, не знайшоўшы гэты пярсцёнак на месцы, жанчына звярнулася ў міліцыю. Аператыўнікі высветлілі, што пакінуты пярсцёнак запрыкмеціла 52гадовая прыбіральшчыца. Яна забрала ювелірны выраб, адвезла яго ў іншае месца працы і схавала за батарэяй. Супрацоўнікі міліцыі канфіскавалі той пярсцёнак і плануюць вярнуць яго ўладальніцы, а супраць прыбіральшчыцы распачалі крымінальную справу за крадзеж. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайки альбо дызлайки і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.